У середине 12-го стагоддзя Смоленское княство, якое до гэтага часу адставало у развіцці ад Полацкага, пачынае набіраць моц. Князі Расціславічы занялі ключавыя пазіцыі ў кіраванні княствамі Русі, а Смоленск становіцца культурным цэнтрам усходнярускіх земляў. І заслуга ў гэтым найперш належыць гэтаму чалавеку. Князь Расціслав Мсціславіч займаў смаленскі пасад болей 30 гадоў, з 1127 да 1159. Абапіраючыся на падтрымку веча, ён патушыў удзельныя ўсобіцы і набыў значны ўплыў на Полацк, Новгарад і Кіеў. Смаленск вельмі цікавы горад, вельмі цікавая земля. Горад узнік на вадападзеле паміж басейнам Балтыйскім і басейнам Дняпроўскім, на шляху вялікім з Варага ў Грэкі, якраз у зручным месцы для пераправаў, волакаў. З аднаго басейна, з басейна Балтыйскага, да рэкаў басейна Можа Чорнага. Тут узнік Смаленск, тут ён разбагацеў. Тут менавіта разбагацеў на вялікім міжнародным гандлі. А багацтва горада гандлёвага ў сярэднявеччы залежала ад велічыні адрэзку гандлёвага шляху, вялікага шляху гандлёвага, які ён кантраляваў. Найлепшыя часы росквіту сярэднявечнага Смаленска – это 12 стагоддзе. Па-першае, ён пазбавіўся залежнасці ад кіеўскага княства, стаў самастойным горадам-дзяржавай. Па-другое, з'явілася такая выбітная асоба на чале дзяржавы, як Расціслав Мсціслававіч. Часта бывае так у гісторыі, што на чале дзяржавы становіцца чалавек не толькі выбітны палітык, вайсковец, але і культурны чалавек. Вот гэты князь адзначыўся як мецэнат культуры і навукі. Это вельмі важна. Не толькі ваяваў, забіваў, захопліваў багацці, далучаў землі, але развіваў навуку і культуру. І гэтым ён найбольш будзе слаўны. І па гэтаму яго трэба ўслаўляць у нашай гісторыі. Смаленскае княства ў гэты час дасягае найбольшых памераў, даходзячы на ўсходзе да сярэдняга цячэння ракі Масквы, а на захадзе улучаючы Воршу і Копысь. Адасабленне Смаленскага княства і паступовае эканамічнае і палітычнае яго ўзмацненне сведчыла пра цэнтральнае становішча княства ў рэгіёне. У 1136 годзе князем Расціславам было заснаванае Смаленскае епіскапства. Засяродзіўшы ў сваіх руках гандаль па дзвіне, Смаленск становіцца адным з буйнейшых гандлёвых цэнтраў Русі. Пра гэта сведчыць дагавор Смаленска, Полацка і Віцебска з Рыгаю і Гоцкім берагам 1229 года. Важнай прычынай узвышэння смаленскай зямлі былі ўдалыя дачыненні князя Расціслава з суседнімі княствамі. З Кіевам, напрыклад, важна было захоўваць прыязныя адносіны, бо ў адваротным выпадку прыднепроўскія землі, праз якія праходзіў вялікі гандлёвы шлях, маглі стаць аб'ектам агрэсіі. З Полацкам жа і Новгарадам сітуацыя выглядала інакш. Тут Расціслаў імкнуўся максімальна ўмешвацца ў іх унутраныя справы, тым самым аслабляць і паступова пашыраць свой уплыў. І трэба сказаць, не беспаспяхова. Пра гэта сведчыць падзеі 1138 году, калі Смаленск разам з Кіевам выступае супраць наўгародскай зямлі, якая адмовілася прыняць на княжанне брата Расціслава. Але Расціслаў дбаў не толькі аб умацаванні ўлады і пашырэнні ўласнага ўплыву на суседнія землі. З імем смаленскага князя звязаны высокі культурны ўздым гэтай зямлі. У 1146 годзе ў Смаленск будуецца Барысахлебскі сабор і царква Пятра і Паўла на Градзянцы. Гэта адні з больш чым 10 мураваных бажніц, што былі ў той час у горадзе.
Говорячи про культуру Смоленска часов князя Ростислава Мстиславича, на первое место мы безумно поставим монументальное дойлідство. При этом треба отзначить, что когда первые храмы в Смоленску будавалися поводле стандартов Киева, и архитектура смоленская была вельми залежная, она вельми наследовала киевскую традицию, что ее отрознивало от полоцкой или городенской архитектуры. Так вельми хутка при княжении того же Ростислава дойліди смоленские почали и у формах мастацких, и у техніці будаўнішай адыходзіць ад узораў кіеўскіх, і тут паўстала самастойная архітэктурная школа смаленская, якую выдзеліў яшчэ адзін з першых даследчыкаў старабеларускага мастацтва Шакаціхін. Разам з гэтым у Смаленску адчыняюцца манастырскія школы, перапісваюцца і перакладаюцца кнігі, працуе славянская вучэльня. У гэты час живуть и творить Клим Смолятич и Аврам Смоленский. Славянская вучельня, заснованная князем Ростиславом у 1130 годе, является первой на белорусских землях гуманитарной школой университетского типа. Свідченням высокого развития культуры смоленской земли з'являються помніки дойлідства, літератури і літописання, а так само живопіс. Ну і безумовно, ми повинні згадати про одну з головних православних святиняв Білорусі і Росії, про славутий образ Матері Божої Смоленської Адзігітрію, який, поводле легенди, був створений ще євангелістом Лукою, і до 11-го століття знаходився в Константинополі, а потім його привіз у Смоленськ і змістив у Успенським соборі Владимир Мономах. Археологічне дослідування свідчить про широкий розповсюд письменства у Смоленському князстві. Причому не тільки серед аристократи і святарства, але й серед купців і простих ремісників. Про гэта сведчаць надпісы на керамічным посудзе, на драўляных і касцяных побытавых рэчах, на ювелірных вырабах. Распаўсюд пісьмовасці – то звычайная справа ў гандлёвых паселішчах, таму што пісьмовасць неабходна для вядзення далёкасяжных гандлёвых аперацій. Гэты гандаль, вялікі гандаль, уцягваўся большыя слаі насельніцтва, у тым ліку Смаленска, ад баяраў вышэйшых да сацыяльных нізоў. Все нечто с этого имели. Все должны были писать, уметь писать, как доручить некому нечто привезти, как дать расписку на некую маёмость, на некую гроши. И вот это распавсюджение письмовости сирот разных слоев змушало до пошуков танного материала для письма. И этим материалом была бероста. Тому ведомые берестяные грамоты наибольш у Великим Новгороде это сапраўды гандлёвый волат, так и у Смоленску, в некоторых інших белорусских городах. Вот это вот танный материал для письма, это сведчание про распаўсюд письмовости сирот широких слоев населенства. Пергамент, з якого в той час робили книги, был занадто дорогий. Тому местечи для записов користалися березовой корой, якая была вельми зручным и доступным материалом. З-за широкого використання фактично на всій території Білорусі історики часто називають бяросту славянським папірусом. 12-те століття становиться часом розквіту Смоленського князства. Князь Ростислав Мстиславич уміло використав усі сприяльні для цього історичні умови. Центральне становище в регіоні стало виником територіальних долучень і культурних здобитків. Але вже про стагоддя почнеться феодальне дробнення смоленської землі, а про два яно увойде в склад Великого князства Литовського.